У Беларусі вырашылі змагацца з тымі, хто ходзіць на працу, але мала што робіць. Прапагандыст Ігар Тур назваў такіх людзей схаванымі дармаедамі. Са звычайнымі дармаедамі, то бок проста беспрацоўнымі, улады змагаюцца даўно. Такім людзям даводзіцца плаціць павышаную камуналку, іх перыядычна кашмарыць міліцыя, але гэтага мала, лічыць Тур. Ён заклікаў узяцца за тых, хто працуе, а дакладней тых, хто недастаткова добра працуе. Ходзіць на працу нібыта каб перакладаць паперкі. Тур заклікаў адпраўляць такіх людзей на завод ці ў калгасы. Ігару забыліся паведаміць, што прыгоннае права даўно адмянілі. Хто будзе ацэньваць працу іншых людзей, пакуль не зразумела. Відаць, для гэтага прыйдзецца наняць дадатковых начальнікаў, якія будуць перакладаць паперкі з імунітэтам ад трапляння ў калгас. Борьба с таким теневым тунеядством – это устроить таких вот перекладывателей бумажек и протирателей брюк на реальную работу. На завод, на молочно-товарный комплекс, строителям, дорожным рабочим и так далее. Туда, где кадров не хватает. Зарплата будет плюс-минус такая же. Социальный пакет, ну может даже лучше. Но придется поработать.